Гэта Белсат Music Live, праграма, у якой гучыць актуальная беларуская музыка. Тут Міра Шульц, прывітанне. Наш сённяшні госць – Наві Бэнд. Пазітыўная харызма, выдатныя галасы і бездакорнае адчуванне мелодыі. Наві Бэнд, бадай што, самыя яскравыя прадстаўнікі новай беларускай музыкі. Хлопчык з гітараю ды дзяўчынка з клавішамі. З усяго відаць закаханыя адно ў аднаго. Пяшотнымі галасамі пяюць пра абдымкі ды шчасце. Наві, ці як цяпер просіць называць іх музыкі, Наві Бэнд пачынаўся амаль 4 гады таму як дуэт Артёма Лук'яненкі і Ксюшы Жук. Першая ж песня трапіла ў цэль і стала іх візітоўкаю. Дай паслухаць тваё сэрца. Спроба стварыць якасны творчы прадукт з цэтлікам Love Music на беларускай поп-сцэне, як правіла, заканчваецца неўдачай, бо адных выходзіць штучна, у другіх пафасна, а ў трэціх пошла. Наві тут рэдкае выключэнне з правілаў. У іх усё атрымліваецца далікатна, душэўна і з густам. У пэўны момант у межах дуэту Артёму і Ксюшы стала зацесна. Цяпер яны даюць поўны гук і ніколі не карыстаюцца фанаграмаю. І іх рады бачыць паўсюль, як на дзяржаўных тэлеканалах, гэтак і на басовішча і Белсаце. Пры ўсёй лёгкасці сваёй музыкі Наві Бэнд выдатна пачуваецца і на рок-сцэне. Яны наогул трапляюць, падавалася б, нерэальны фармат музыкі для ўсіх. Той, хто спаткаў ужо сваё, побач тваёй рукі цяпло, сонцам сагрэтыя наскрозь. Той, хто паверыў перамог, толькі калі заплюшчыць вочы, наш бераг цяпер такі бясконцы. І толькі калі заплюшчыць вочы, кожны свой дзень і кожны свой крок я выберу сам, я выберу сам. Кожны свой дзень і кожны свой крок я выберу сам. Сон мой, гісторыя жыцця. Знойдзеш крыніцу, затрымайся. І толькі калі заплюшчыць вочы, наш бераг цяпер такі бясконцы. І толькі калі заплюшчыць вочы, кожны свой дзень свой крок я выберу сам, я выберу сам. Кожны свой дзень і кожны свой крок я выберу сам. Кожны свой дзень, кожны свой крок выберу сам, я выберу сам. Кожны свой дзень, кожны свой крок я выберу сам. І толькі калі заплюшчыць вочы, наш бераг цяпер такі бясконцы. І толькі калі заплюшчыць вочы, кожны свой дзень і кожны свой крок я выберу сам, выберу сам. Кожны свой дзень і кожны свой крок я выберу сам. Свой дзень, кожны свой крок выберу сам, я выберу сам. Кожны свой дзень, кожны свой крок я выберу сам, я выберу сам.
Клас. Што ж, тэму Еўрабачання мы сёння з вамі кранаць не будзем. Я думаю, вы ўжо багата раздалі інтэрв'ю на гэты конт і, мабыць, нават крышачку стаміліся ад яго. Мяне цікавіць трошкі іншае. Вам атрымліваецца так вельмі гарманічна адчуваць сябе і балансаваць і у афіцыйным медыаполі, і ў незалежным, калі можна так сказаць. Як, па-першае, у вас гэта атрымліваецца? Ведаеш, калі б мы ведалі самі адказ, то мы расказалі і падзяліліся з кім-небудзь. Ну, мы не ведаем, насамрэч. Так адбываецца, ну, мы рады выступаць паўсюль, дзе нас запрашаюць, і граць сваю музыку, дарыць людзям нашу теплыню і наш настрой. А адказаць на пытанне, Ксюша, ты ведаеш? Ну, мне падаецца, што вось мы проста спяваем пра шчасце, і калі ты спяваеш пра шчасце, не вельмі важна, дзе ты гэта робіш. Ну, калі быць, напэўна, больш такім прагматыкам, то мы, можна сказаць, падыходзім па фармату, і мы можам заграць поўным гукам як штосьці накшталт інді-рок, поп-рок, то гэтыя песні могуць падысці і да тэлебачання, і да радыё, і да якіх-небудзь андэграўндных канцэртаў. Напэўна, вось такі адказ самы лагічны. Але вы, мабыць, адзіны гурт, ну, ці адзін з нешматлікіх, які можа выступіць і на басовішчы, і на Дні незалежнасці, ці Дні гораду ў Мінску. Палац таксама можа. Палац таксама можа. Ці істотная для вас афарбоўка мерапрыемства, на якое вас запрашаюць? Ну, вось, было такое, што мы гралі ў гэтым летам і на басовішчы, і вось славянскі базар таксама нас не мінуў, другі год запар. Але мне падабаецца туды таксама прыязджаць. Там свая атмасфера, зусім іншая. Нас прымалі вельмі цёпла. Публіка ў зале, ну, і калі поўны амфітэатр амаль што спяваюць твою песню, гэта крута. І мы ад такіх эмоцый не хочам адмаўляцца, таму што, ну, гэта самае галоўнае, для чаго мы працуем, гэта мы даём энергію, калі яна нам вяртаецца, то гэта як наркотык. Гэта немагчыма мінуць альбо адмаўляць. Як, на вашу думку, можа быць музыка па-за палітыкай і наадварот? Гэта такое, для нас заўсёды гэта пытанне, якое, ну, вельмі прынцыпова для нас. Па-першае, я ўвогуле не люблю слова патрыятызм і патрыятычнасць, таму што гэта не ёсць любоў. Да. Але ты гэта слова сказаў, не я. Я за тобой я паўтарыла. б сказаў цытату. Добра. Так, як мне тэлефанавалі і казалі, таму што я лічу, ну, я проста не люблю гэтае слова, таму што яно не выказвае любоў да сваёй зямлі. Давай заменім. Ну, вось любоў да зямлі, да сваёй, там, дзе ты нарадзіўся. А патрыятызм — гэта такое штучна прыдуманае паняцце, я лічу. Просто для таго, каб займацца, не ведаю, спецыяльна, ну, нельга спецыяльна заставіць быць, як кажуць, патрыётам. Вось заставіць любіць сваю зямлю немагчыма. Ну, гэта калі ёсць, ці ёсць гэта любоў, і ты адчуваеш яе, альбо не адчуваеш, і ты можаш вандраваць і быць чалавекам свету. Вось, напрыклад, мы напісалі песню «Гэта зямля», мы напісалі песню «Гісторыя майго жыцця». Гэтыя песні пра Беларусь, яны нарадзіліся таму, што мы, вось, мне падаецца, нешта такое адчулі вельмі моцнае ўнутры, адчулі сваю прыналежнасць да гэтай зямлі, да нашай краіны. І вось можна з аднаго боку сказаць, што яны, вось, ну, як ты не любіш казаць, патрыятычна, але там ніводнага слову няма пра там Беларусь ці нешта яшчэ. І вось для нас гэта вельмі... Ну, зямля, гэта ж... Ну, так, але я маю на увазе, што... Не падкрэслена. Так, канкрэтна слово «Беларусь», ну, ёсць у нас такая палітыка, што ёсць песні, у якіх 100 разоў можа быць выкарыстана слово «Беларусь», але гэта сама штучная песня прызнання у любові сваёй зямлі, я лічу. Вось. Што датычыцца музыкі і палітыкі, то мы ўвогуле катэгарычны ў гэтым плане, мы не маем увогуле ніякіх адносін да палітыкі, што адбываецца. Мы жывем на гэтай зямлі, у гэтай краіне, у нас ёсць магчымасць зарабляць грошы, выступаць, жыць за кошт гэтага і развівацца, ісці далей. І з кожным годам я бачу, як мы расцем. І у нас ёсць магчымасць развівацца, таму я ўвогуле не бачу сэнсу звязваць гэта з якімі-небудзь крыўдамі там альбо прывязвацца да палітыкі. Мы ўвогуле супраць палітыкі ў музыцы. Так. Што ж, давайте вернемся да музыкі. Зараз мы сыграем песню. Гэта будзе прэм'ера. Упершыню мы зайграем вось такім складам. Песня, якая ўвайшла ў наш чарговы альбом. І
Яна такая вельмі сумная, расказвае гісторыю дзвюх людзей, якія любяць адзін аднаго, але у іх штосьці не складваецца. Яны вельмі хочуць выратаваць свае адносіны. І вось усё з гэтага і атрымліваецца. Гэта гісторыя расказана зараз будзе ў песні «Не пакідай». Наперадзе яшчэ гісторыі мары. Насуперак сяму у думках трымаю. Навокал успамін зазяе прастора. Адценне маёй душы бясконцае мора. Колькі дзён мы нібыта каметы. Колькі дзён да канца будзем верыць. І я адзін, і ты адна, нам з табой адны сумненні. І гэта быццам бы вясна, але на сэрцы толькі цені. Я як ніколі за табой, адшукай мяне ў цемры. Не пакідай мяне. Зостанемся удвох, далёка не трэба. Пакінуўшы увесь натоўп, ты не паспееш. Колькі дзён мы нібыта каметы. Колькі дзён да канца будзем верыць. І я адзін, і ты адна, і нам з табой адны
Ксюша, Артём, вы, безумоўна, адна з самых прыгожых параў у беларускай музыцы. Раскажыце, што было першасным? Вы сышліся на фоне творчасці, ці спачатку было каханне? Это самое провокационное пытание такое. Вы... У нас тут на запасе. Нет, спочатку у меня было каханне з Александром Тобольскім. Як, оказывается, лёс склаўся так, Александр. У яго няма мікрафона, ён не можа адказаць. Не можа адказаць. Так, я разумею, але па ягонай усмешцы таксама можна здагадацца. Безумоўна, мы можам гаварыць аб тым, што гэта немагчыма было б гэтага праекту без пэўных пачуццяў. Гэта сапраўды так. Сімпатыі. Але тое, што адбываецца, гэта адбываецца побач з намі. І у нас з Ксюшай такая гісторыя, што пакуль для яе не прыйшоў час. Вось і ўсё. Напэўна, мы раскажам яе, але крыху пазней. Вот так, вот такі сакрэцік. У творчасці хто з вас пануе? Сказаць, што хтосьці пануе, ёсць у нас, напрыклад, Ксюша, якая піша песні, я, які пішу песні, і мы проста іх прыносім і аб'ядноўваем гэта ўсё ў адно. Таму сказаць, што мы паасобку і хтосьці там галоўны мы не можам. Таму што мы вельмі любім і цэнім вось тых людзей, якія зараз побач з намі. Гэта ўжо адзін арганізм. Але вось вашы асабістыя адносіны накладваюць нейкі адбітак на працу ў гурце? Ці вы пакідаеце проста гэта па-за межамі? Не, калі мы працуем над музыкай там у студыі, напрыклад, ці там рэпетуем там нешта, такога няма. Мы займаемся працай, ўсё. Астатняе не так важна. Канешне, там, як дзяўчына, я там магу паныць трошка там. Там, я хачу тое ці гэта, але, так... У нас ёсць людзі, якія не толькі Артём. Могуць з гэтага пажартаваць. Так, напрыклад, Саша. Я гляджу, Саша проста культавая асоба ў вашым гурце, вакол яго проста слуп такі, вакол якога ўвесь гурт будуецца. Гэта ў нас дырэктар. Вова, ён дырэктар, сапраўдны. Ён дырэктар фітнес-клубу, вось так. Можна сказаць, я не буду рабіць рэкламу, але, вось. Ці можна сказаць, што Наві Бэнд існуе і трымаецца на вашым каханні? На каханні да нашай музыкі. Не, паміж сабой. Напэўна, быў бы. Які-небудзь гурт-то быў. Але не з такой сонечнай музыкай, так? Напэўна. Не ведаю. Зараз гурт трымаецца, я лічу, больш на любові адзін да аднаго цалкам. І на жаданні зрабіць штосьці для Беларусі, для людзей. Мы зараз адчуваем місію. То бок, нас натхняе шмат што, але мы сапраўды, вось, я, Ксюша, ведаю, што так, адчуваем місію, што ў нас ёсць задача, якую мы не можам падводзіць нашых слухачоў, якія чакаюць ад нас якіх-небудзь эмоцый. І музыка ў нашых таксама. Которым мы абяцаем, што ў нас будзе такі момант, што мы будзем зарабляць толькі музыкай. Да, Влад? Усім гуртом. Гэта не так складана, дакладней не так лёгка, і не так складана. Усё магчыма. Было б жаданне, правду кажуць. Так. Я думаю, надышоў час нам паслухаць вашу гісторыю, адну з гісторый вашага жыцця. Гісторыя майго жыцця — гэта песня дзвюхбаковая. Песня, якая ўвайшла ў наш альбом, і там расказваецца, па-першае, гісторыя чалавека, які верыць у тое, што ў яго ў будучыні будзе ўсё як мага лепш, што ён сваімі мэтамі, сваімі сіламі зробіць так, каб ён быў шчаслівы. А другі бок — гэта менавіта вера чалавека ў самае лепшае жыццё сваёй краіны.
пачаткам новых жаданняў, лепшых ідэй, гісторыя майго жыцця будзе свяціць яшчэ ярчэй у нашай крыві. Сонце зайграе, вся прыгажосць тваіх вачэй. Слухай, Міра, ну, мне падалося, што Наві бэнд, як яны ся зараз падаюць, ну, паводзіліся як сапраўдныя зоркі, вось такого нават не беларускага разліву, такого, як вот міжінтэрнацыянальныя просто вось людзі, якія просто ведаюць, што іх любяць, і ведаюць, што яны могуць там палюбіць усіх астатніх, як бы вот яны трымаліся на вышыні. Я думаю, што яны не толькі ведаюць, што іх любяць, яны ведаюць, што яны могуць зрабіць усё, каб іх палюбілі тыя, хто чуе іх упершыню. І, на маю думку, гэта абсалютна такое апраўданае стаўленне, таму што яны шмат працуюць, гэта бачна. Яны ведаюць, што яны робяць, яны ведаюць, які выклік будзе пасля. І абсалютна тое, што яны зоркі, яны імі і з'яўляюцца, на маю думку. Ну, тое, што я казала як бы пра адмове, што гэта рэдкі фармат музыка для ўсіх. Яны гэта, в прынцыпе, пацвердзілі, ты іх так чароўна вывела на гэтыя адказы, што яны могуць сыграць як бы на басовішчы на славянскім базары, але пры гэтым яны не губляюць нікога стрыжня, мне здаецца. Яны ж патлумачылі, гэта музыка сонца. Музыку сонца любяць усе, а нашай краіне не тое, што сонца час ад часу не стае. Нам, я думаю, не ставала такога гурта. Гэта ніша была абсалютна спакойная, свабодная, і яны вельмі шчыльненька яе занялі. Але ці з гэтай нагоды, што яны такі, ведаеш, такі наіўны ў сваёй творчасці, ці іх як бы не скарыстаюць з гэтай нагоды? Ты думаеш, што гэтых людзей з такім стрыжнем, які яны сёння паказалі, можна неяк скарыстаць? Я думаю, не. Я чамусьці ўпэўненая, што калі дагэтуль гэтага не адбылося, то і пасля будзе ўсё добра у іх. Ну, добра, што ты ўпэўнена, але я пастаўлю тут шмат кроп'я, добра? Твой выбор. Але хачу быць упэўненым гэтак сама, як ты. Дамовіліся. Праз пэўны час паглядзім.